Коротко, наша програма. Наша програма замяніць усю сённяшнюю сістэму. Наша бяда ў тым, што сёння кіраўнікоў дзяржаўных прадпрыемстваў, дзяржаўных устаноў прызначаюць не па прынцыпе прафесіяналізму, а па прынцыпе лаяльнасці да дзейснага прэзідэнта. Першае, што мы зробім, прызначым кіраваць прадпрыемствамі, дзяржаўнымі установамі прафесіяналаў, хрысціянаў, проста сумленных людзей. Медыцына. Зараз з нашых падаткаў плацяць грошы на ўтрыманне вялікага бюрократычнага апарату. Грошы проста раскрадаюцца. Пры гэтым кажуць, што медыцына ў нас бясплатная. Мы спынім фінансаванне бюракратаў. Грошы за лячэнне будуць пералічвацца непасрэдна дактарам, а не праз Міністэрства аховы здароўя, дзе на дадзены момант іх проста крадуць. Пенсіі. Нам кажуць, у Беларусі высокія пенсіі. 500 тысячаў высокая пенсія. Гэта трохі больш за $100. Вы ведаеце, нямецкія пенсіянеры атрымліваюць пенсіі, на якія яны могуць вандраваць па ўсім свеце. А нашы з вамі бацькі вымушаны працаваць пасля выхаду на пенсію, каб хоць неяк дапамагчы сваім дзецям пракарміць сябе і сваю сям'ю. Таму яны хварэюць і рана паміраюць. Так давайте зададзім сабе пытанне, навошта нашы бацькі, няўжо ж яны горшыя за немцаў? Нашы з вамі бацькі заслужылі таго, каб жыць не горш за еўрапейскіх пенсіянераў. Павысіць пенсіі да еўрапейскага ўзроўню вельмі проста. Мы аддадзім па 20% акцый вядучых беларускіх прадпрыемстваў, такіх як Беларусь-Калій, нафтаперапрацоўваючых заводаў, у беларускі пенсійны фонд. Сёння гэтыя грошы бескантрольна раскрадаюцца, у тым ліку пенсійным фондам. А так мы будзем мець высокія пенсіі, нашы бацькі будуць забяспечаны. Эканоміка. Створым максімальна спрыяльныя ўмовы для бізнесу, дадзім максімальныя сацыяльныя гарантыі. Гэта магчыма. Хрысціянская дэмакратыя прапануе сацыяльна арыентаваную рынкавую эканоміку. Прыклад такой эканомікі ёсць. Гэта Германія. Там самая моцная эканоміка, максімальная падтрымка бізнеса і сярэдняга класа і адначасова самыя высокія сацыяльныя гарантыі. Беларусь – еўрапейская краіна, якая размяшчаецца ў самым сэрцы Еўропы. І БХД збудуе ў Беларусі сапраўдную еўрапейскую эканоміку, заснаваную на працаёмістай вытворчасці, транзіце, сервісе, інфармацыйных тэхналогіях. Беларускі бізнес. Апошнія гады ўлада займалася толькі тым, што душыла прадпрымальнікаў. Падаткавая інспекцыя, яна падобна сёння на рэпрэсіўны апарат. Мы гэта спынім. Заснаваць сваю справу можна будзе на працягу аднаго дня. Кожны беларус зможа палічыць свае выдаткі на калькулятары. Мы спынім абкраданне беларускіх грамадзян. Адменім пошліны на увазімыя аўтамабілі з Еўропы. З беларускай хрысціянскай дэмакратыяй Беларусь будзе заможнай. Распрацаваная намі эканамічная канстытуцыя Беларусі гарант правоў і абарона інтарэсаў інвестарам. І сёння я кажу, мы увядзем гэтыя законы ў жыццё пасля прыходу да ўлады. Нашы крэдыты. Сённяшняя беларуская ўлада у Еўропе бярэ крэдыты па 1-2%, а беларусам прадае па 14-17. Нас з вамі проста абкрадаюць, так пра нас турбуюцца. Крэдыты ў Беларусі не павінны быць вышэй за 3%. Заробкі. Асновай беларускай эканомікі павінны быць высокія даходы тых людзей, хто працуе. Большасць беларускіх прадпрыемстваў нерэнтабельная, бо людзі на іх не маюць кантроля за кіраўніцтвам прадпрыемства, не ведаюць, куды сыходзяць гэтыя грошы. Зразумела, што большасць з іх проста крадзецца. Мы адменім кантрактную сістэму. Мы дадзім магчымасць засноўваць свабодныя прафсаюзы. Як паказвае практыка, там, дзе яны ёсць, заробкі ў людзей вышэй 1,5-2 разы. Вы запытаецеся, адкуль взяць на рэформы грошы. Усё проста. Спыніць карупцыю і спыніць падман замежных інвестараў. Тады грошы прыйдуць у Беларусь. Грошы ёсць, але яны проста раскрадаюцца. Будуюцца палацы, адкрываюцца замежныя рахункі. Колькасць чыноўнікаў у Беларусі трэба паменшыць у 3 разы. Чым менш чыноўнікаў, тым лепш будзе для Беларусі, тым менш будзе карупцыі. Антыкарупцыйная праграма БХД, якая распрацавана намі сёння, будзе ўведзена
нами ў жыццё. Я абяцаю гэта сёння ўсім вам. Беларуская хрысціянская дэмакратыя гуртуе тысячы веруючых, сумленных людзей, каб змяніць сістэму, саму яе сутнасць, каб не красці, не хлусіць і не баяцца. Спыніць карупцыю мы можам толькі разам, калі ўлада будзе не прызначацца, а абірацца. Таму Беларусі патрэбнае самакіраванне. Мэры гарадоў і мястэчак будуць не прызначацца зверху, а будуць абірацца людзьмі. Мы правядзем усе выбары усіх узроўняў, без фальсіфікацый. Для развіцця рэгіёнаў правядзем рэгіянальную рэформу. Беларусь будзе падзелена не на 6 савецкіх абласцей, а на 23 вобласці. Таму, апроч Брэста, Гародні, Віцебска, Мінска, Магілева і Гомеля, сталіцамі абласцей стануць Кобрын, Пінск, Жыткавічы, Мазыр, Рэчыца, Крычаў, Ворша, Полацк, Глыбокая, Барысаў, Маладэчна, Ліда, Смаргонь, Баранавічы, Слуцк, Ваўкавыск і, безумоўна, мой родны горад, дзе я нарадзіўся і вырас, Бабруйск. Усю моц дзяржавы накіруем на падтрымку сем'яў. Дапамога па дагляду за дзіцёнкам павінна быць не менш за памер сярэдняга заробку на кожнае дзіцё да 5 год і паловы сярэдняга заробку на дзіцёнка да 10 год. Толькі так можна спыніць дэмаграфічны крызіс у Беларусі. Кошты на кватэры. У большасці гарадоў яны неапраўдана завышаныя. На коштах менскіх кватэрах даўно вядома нажываецца Лужкоў і іншыя алігаркі. Мы спынім карупцыйныя схемы, увядзем іпатэку. Адукацыя. Трэба вярнуць магчымасць бясплатнай адукацыі для кожнага беларуса. Сёння, на жаль, гэта не так. Мы вернем ільготы беларускім студэнтам. Адменім сучаснае прыгоннае права ў Беларусі, это прымусовае размеркаванне. Адменім кантрактную сістэму і ў адносінах да настаўнікаў, да выкладчыкаў. Падымем іх заробкі да ўзроўню сярэдняга заробку тых, хто працуе ў дзяржаўных установах. Праваахоўчыя органы і міліцыя. Яны будуць пазбаўлены ўмяшальніцтва ў іх прафесійныя справы з боку ўлады і спецслужбаў. Ніхто не павінен замінаць міліцыі займацца сваімі прафесійнымі абавязкамі, бараніць беларусаў ад бандытаў. Таму я гарантую, што мы вернем павагу да афіцэраў міліцыі, а обаратні в пагонах будуць сидзець в тюрьме. У Беларусі сёння людзей садзяць у турмы за дробныя злачынствы, а тыя, хто крадуць мільёны, на свабодзе. Сённяшняя сістэма в Беларусі, турэмная сістэма, не выпраўляе людзей, а робіць з іх бандытамі. Турма павінна выпраўляць чалавека. Беларускае войска. У Беларусі будзе мабільнае прафесійнае войска. Мы адменім абавязковую службу в войску і заменім яе на зборы ад 3 до 6 месяцаў. Гэтага дастаткова, каб навучыцца бараніць сваю краіну. Заробкі афіцэраў будуць вышэй, чым зараз, не ніжэй, чым заробкі ў спецслужбаў. Знешняя палітыка. Мы усталюем взаемавыгадныя сяброўскія стасункі з Расіяй і з Захадам. Для беларусаў не патрэбны будуць візы для того, каб трапіць у еўрапейскі звяз. Беларусь нейтральная краіна. Таму мы абяцаем ніякай ядзернай зброі, ніякіх вайсковых баз на тэрыторыі Беларусі.